прыгажуня бяроза росла ў лесе з 3 дочкамі, танкастволымі бярозкамі. Сваімі разгалістымі галінамі бяроза-маці абараняла дочак ад ветру і дажджу. Побач з мамай яны не баяліся нічога. Аднойчы ў лесе разгулялася моцная навальніца. Падняўся вецер. Маленькія бярозкі дрыжалі ад холаду і калелі. Бяроза дужа абняла іх галінамі і стала супакойваць. Не бойцеся, маланка вас не заўважыць за маімі галінамі. Я самае высокае дрэва ў лесе. Не паспела бяроза-маці дамовіць, як раздаўся аглушальны трэск. Вострая маланка стукнула прама ў бярозку і апаліла асяродак ствала. Бярозкі стылі на ветры, трапяталі ад страху. Бяроза, памятаючы пра тое, што павінна абараняць сваіх дачок, не загарэлася. Лівень і вецер спрабавалі паваліць бярозу, але яна ўсё-такі стаяла. Ні на хвіліну бяроза не забывала пра сваіх дзяцей, ні на хвіліну не прыслабіла свае абдымкі. Толькі калі навальніца прайшла, вецер змоўк, а над памытай зямлёй заблішчала сонца. Ствол бярозы пахіснуўся. Валячыся, яна прашамацела сваім дзецям: «Не бойцеся, я не сыходжу ад вас. Маланцы не атрымалася разбіць маё сэрца. Мой зрынуты ствол зарасце мохам і травой, але матчына сэрца не перастане біцца ў ім ніколі». З гэтымі словамі ствол бярозы маці паваліўся, не закрануўшы пры падзенні ніводнай з 3 танкастволых дочак. З тых часоў старога пня растуць 3 стройныя бярозкі, а поруч бярозак ляжыць ствол, зарослы мохам і травой. Калі вы набрыдзеце ў лесе на гэтае месца, сядьце адпачыць на ствол бярозы, ён дзіўна мяккі, а затым заплюшчуйце вочы і прыслухайцеся. Вы, напэўна, пачуеце, як б'ецца ў ім матчына сэрца.